Добрый дзень, мяне завуць Васілько Сафія. Я вучаніца сярэдняй школы нумар 34 горада Бабруйска. Прадстаўляю вашай увазе твор з метрака Бядулі «Сняжыначкі-пушыначкі». Сняжыначкі, пушыначкі ляцелі матылькамі над хмызамі, над шызамі, дыміліся дымкамі. Зіхцеліся, міхцеліся у розныя калёры, драбнюткія, пякнюткія, як зоранькі, як зоры, насіліся, кружыліся над ціхімі палямі. Даліначкі, сняжыначкі пакрылі дыванамі. Пад елкамі, пад хвойкамі спявалі песні баі. Мы хатачкі, палатачкі будуем тут у гаі. Маленькія, міленькія, дзяцяткі птушаняткі, ляціце вы, скачыце вы у светленькія хаткі. Вушастыя, пушыстыя, з трацінкамі вусамі. Вы зайчыкі-малойчыкі, у хаткі к нам таксама. Сняжыначкі, птушыначкі спявалі песні баі. Мы хатачкі, палатачкі будуем тут у гаі.